Паліва ў Беларусі можа падаражэць праз вайну ў Іране, а беларускія турысты на Блізкім Усходзе апынуліся пад ударамі ракет і дронаў. Тым часам Мікалай Статкевіч прапаноўвае стварыць беларускі добраахвотніцкі корпус, каб стрымаць Расею. Долар імкліва даражэе, а секонд-хендам у нашай краіне аб'явілі чарговую вайну. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. У Рэчыцы 36-гадовая жанчына засталася без правоў кіроўцы ўсяго праз месяц пасля іх атрымання. Даішнікі спынілі ейны Volkswagen і адразу заўважылі нешта падазронае. Выявілася, кіроўца была п'яная. Медычны агляд паказаў 1,3 праміле алкаголю. Стаж кіроўцы для жанчыны скончыўся амаль і не пачаўшыся. А ў дадатак яшчэ і суровы штраф у 9 тысячаў рублёў. Цяпер найбліжэйшыя 5 гадоў жанчына будзе перасоўвацца выключна як пешаход. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, алкаголь і стырно – рэчы несумяшчальныя. А яшчэ ў Рэчыцкім раёне здарылася страшная трагедыя. Лабавое сутыкненне на трасе Р-82 забрала жыцці 2 чалавек. Сёння раніцаю легкавік Рено на вялікай хуткасці урэзаўся ў грузавік ДАФ. Вынік ДТЗ жудасны. 35-гадовая кіроўца легкавіка і ейнае 9-гадовае дзіця загінулі на месцы. Яшчэ адна пасажырка, 57-гадовая жанчына, у цяжкім стане дастаўленая ў больніцу. На месца здарэння тэрмінова паехаў кіраўнік Дзяржаўтаінспекцыі МУС Віктар Родчанкаў. Следчыя высвятляюць, што сталася прычыну фатальнага выезду на сустрэчную паласу. Будьце максімальна асцярожнымі на дарогах. Ранішняе здарэнне ў Гомлі. Сёння на вуліцы Дворнікава загарэўся гандлёвы павільён. Паведамленне на нумар 112 паступіла, калі з пабудовы пайшоў дым. Падраздзяленні Міністэрства надзвычайных сітуацыяў аператыўна прыбылі на месца і зліквідавалі агонь. Высветлілася, што павільён не эксплуатаваўся, таму абышлося без ахвяраў. Увечары 1 сакавіка на станцыі Беларусь загінула 19-гадовая дзяўчына, якая трапіла пад колы цягніка. Паводле папярэдніх звестак, дзяўчына спрабавала перасекчы чыгуначныя пуці у месцы неабсталяваным пешаходным пераходам. У момант набліжэння цягніка яна спатыкнулася, упала на рэйкі і апынулася пад коламі саставу. Пра гэта паведамляе следчы камітэт. Машыніст выканаў экстраннае тармажэнне, але пазбегнуць наезду не ўдалося. Следчым супольна са спецыялістам Упраўлення Дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў Менскай вобласці праведзены агляд месца здарэння. Зафіксаваная следавая карціна, апытаныя відавочцы. Прызначаны шэраг экспертызаў для высвятлення ўсіх дэталяў здарэння, дадалі ў ведамстве. У Беларусі рыхтуюць чарговы удар па секонд-хендах. З 1 красавіка можа запрацаваць утыль збор. За кожную тону увезенага адзення імпарцёрам прыйдзецца заплаціць 720 рублёў, а за абутак – 180. Афіцыйная прычына – клопат пра будучыя адкіды, якія дзяржаве давядзецца перапрацоўваць. Падчас грамадскага абмеркавання новага закону беларусы літаральна засыпалі праект крытыкай. Шматдзетныя маці і пенсіянеры ў адзін голас кажуць, секонд – гэта адзіны спосаб годна апрануць сям'ю. Цяпер бізнес папярэджвае кліентаў. Цэны вырастуць на 15-20%, а прадпрыемствы, якія робяць з імпартнага адзення рыззё для заводаў, стануць нерэнтабельнымі. Разам з тым эксперты, як Александр Кныровіч, упэўненыя, экалогія тут не пры чым. Баваўняная майка раскладаецца хутка, а нагрузка на прыроду ад рэчаў секанда такая ж, як ад новых. Сапраўдная мэта – штучна падтрымаць дзяржаўны легпрам, які тоне ў нераспрададзеных складах на сотні мільёнаў рублёў і не можа канкураваць з якасным еўрапейскім адзеннем. Гэта ўжо не першая спроба выціснуць секанды з рынку, але пакуль дзяржава ваюе з танным адзеннем, палова краіны з даходам менш за 1200 рублёў застаецца перад выбарам – пераплачваць ці даношваць старое. Нядаўна вызвалены з-за кратаў рэжыму палітык Мікалай Статкевіч выступіў з гучною ініцыятывай стварыць у Польшы беларускі добраахвотніцкі корпус. Паводле ягонага плану, Еўропа мусіць узброіць беларусаў, у тым ліку цяжкой тэхнікай, каб тыя сталі на мяжы з Украіну і стрымалі Маскву ад ядравых пагрозаў, паўторнага нападу на Украіну і магчымага нападу на краіны Балтыі. Для разумення маштабу вайсковай справе корпус – гэта буйное злучэнне, якое звычайна налічвае ад 15 до 50 тысяч жаўнераў. Цяпер гэта выглядае фантастычна. За ўвесь час вайны ва ўкраіне праз ЗСУ прайшло менш за 1000 беларусаў, а знакаміты полк Каліноўскага ўжо не ёсць палком паводле колькасці байцоў. Патэнцыял для мабілізацыі нібыта ёсць. Сёння ў Польшы жывуць больш за 300 тысяч беларусаў разам з дзецьмі. Гэта велізарныя лічбы.
гатовы, але рэальна ахвочых браць зброю пакуль сотні, а не дзесяткі тысячаў. Нават патрыятычныя ініцыятывы накшталт паспалітага рушэння аб'ядноўвалі хіба дзесяткі энтузіястаў. Статкевіч ставіць досыць высокую планку. Пытанне ў тым, ці гатова Еўропа фінансаваць і ўзброіваць паўнавартаснае замежнае войска, і ці гатовыя тысячы мігрантаў змяніць працу ў Польшы на акопы каля мяжы. Падрабязней з прапановай Мікалая Статкевіча можна азнаёміцца ў ягоным тэлеграм-канале. Блізкі ўсход у агні. Беларускія турысты пад ударамі замест пляжаў, закрытыя басейны і начлегі на бетоннай падлозе. Нашыя суайчыннікі ў Дубаі апынуліся ў эпіцэнтры канфлікту. Відавочцы паведамляюць пра выбухі дронаў проста над гатэлямі на Пальм-Джумейра. МЗС Беларусі заклікае пазбягаць натоўпаў, але самі дыпламаты, здаецца, зніклі. Напрыклад, у беларускай амбасадзе ў Іране проста не падымаюць слухаўкі, пакідаючы грамадзянаў сам-насам з вайной. Белавія масава скасоўвае рэйсы ў Дубаі і Тель-Авіў. За тымі, хто захрас, абяцаюць прыслаць чартар у Доху, але пашанцуе толькі тым, хто зможа туды дабрацца. Самастойныя турысты ўжо скардзяцца на перагружаныя гарачыя лініі і вымушаную аплату гатэляў з уласнай кішэні. Тым часам Александр Лукашенка маўчыць. Эксперты лічаць, ён чакае, хто пераможа. Параза Ірану можа стаць магутным ударам па вайскова-тэхнічнай супрацы. Менск рызыкуе страціць мільённыя кантракты на пастаўку зброі і кампанентаў. Пакуль жа беларусам у зоне вайны застаецца спадзявацца толькі на сябе і персанал гатэляў. Сакратар Рады нацыянальнай бяспекі Ірану Алі Лярыджані адрэагаваў на заявы, што прагучалі ў медыях наконт ініцыятывы краіны аднавіць дыялог праз Аман як пасярэдніка. Ён заявіў, што Іран не будзе весці перамовы з Вашынгтонам. «Мы не будем вести перамовы са Злучанымі Штатамі», напісаў Лярыджані ў Экс раніцай у панядзелак 2 сакавіка. Так ён пракаментаваў паведамленне The Wall Street Journal, які са спасылкай на чыноўнікаў пісаў, што Тэгеран перадаў прапанову наконт аднаўлення перамоваў з Вашынгтонам праз пасярэднікаў з Аману. Сакратар Рады нацбяспекі краіны адзначыў, што Трамп пагрузіў рэгіён у хаос і лжывымі надзеямі, а цяпер заклапочаны далейшымі стратамі сярод амерыканскіх вайскоўцаў. Нагадаем, раней прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заявіў, што застаецца адкрытым да далейшых перамоваў з іранцамі, але не здолеў сказаць, ці адбудуцца яны хутка. Яны хочуць гаварыць, але я сказаў, вы павінны былі гаварыць на мінулым тыдні, а не на гэтым, сказаў Трамп. У тэлефонным інтэрв'ю тэлеканалу CNBC Трамп дадаў, што амерыканская аперацыя ў Іране прасоўваецца вельмі добра і нават апярэджвае запланаваны графік. Навіны з Блізкага ўсходу імгненна адгукнуліся на беларускай валютна-фондавай біржы. Сённяшні дзень пачаўся з рэзкага скачка амерыканскай валюты. Долар дадаў адразу больш за 1,5 капейкі і спыніўся на адзнацы 2 рублі 87 копеек. Пакуль долар расце, еўрапейская валюта прасела на 1,5 копейкі. Падтанеў і кітайскі юань. Расійскі рубель паказаў сімвалічны рост, але на фоне глобальнай нестабільнасці гэта амаль не ўплывае на агульную карціну. Біткоін за сотні страціў у цане і цяпер каштуе каля 65 800 долараў. Фінансавыя аналітыкі папярэджваюць, пакуль канфлікт вакол Ірану застаецца ў гарачай фазе, курс беларускага рубля будзе заставацца пад сур'ёзным ціскам. Вайна на Блізкім Усходзе б'е і па рынку нафты. Цэны на марку Brent імкліва лятуць уверх на фоне вестак з Ірану. Для Беларусі гэта вельмі кепскія навіны. Пры такіх раскладах Белнафтакім можа не ўтрымацца традыцыйнага карэктавання цэнаў. Калі нафта застанецца на піку, істотнае павелічэнне цэнаў на паліва на табло АЗС стане толькі пытаннем часу. Эканамісты раяць, калі плануеце далёкую паездку, лепш заправіць поўны бак ужо сёння, пакуль старыя цэны яшчэ трымаюцца. Папярэджанне для ўсіх сіноптыкі абвясцілі на заўтра, 3 сакавіка, памаранчавы ўзровень небяспекі. Галоўная пагроза – моцная галалёдзіца на дарогах. Ноччу і раніцу па ўсёй краіне будзе слізка, таму кіроўцам і пешаходам варта быць максімальна асцярожнымі. Надвор'е будзе вельмі розным, пакуль на паўночным усходзе ноччу мароз можа стукнуць да -8, Берасцейская вобласць днём парадуе сапраўдным цяплом, да 10 градусаў. Ноччу пройдзе мокры снег, але днём, дзякуючы антыцыклону, выгляне сонца і ападкі спыняцца. У Менску аўторак будзе спакойным, ноччу каля 0, а днём паветра прагрэецца да +5. Ападкаў не чакаецца, аднак рыхтуйце парасоны загадзя. Ужо ў сераду і чацвер у краіну вернуцца дажджы і штармавы вецер.
На гэтым мы сёння ставім кропку. Подписывайтеся на наш канал і пішыце каментары. Але не забывайцеся пра сваю бяспеку. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.